Сутра пра ўласцівасці не я. Гэтак я чуў. Адзін час узнёслы перабываў у Варанасі, у Ісіпатане, у аленевым гаі. Там ён звярнуўся да манахаў. Манахі. Так, спадару, адказалі манахі, пасля чаго ўзнёслы сказаў ім наступнае. Манахі, цела – гэта не я. Калі б цела было я, яно не выклікала б пакуты, і ім можна было б кіраваць паводле свайго жадання. Хай маё цела будзе такое і такое, а не іншае. Але паколькі цела – гэта не я, то яно выклікае пакуту, і ім нельга кіраваць паводле свайго жадання. Хай маё цела будзе такое і такое, а не іншае. Манахі, усе астатнія складнікі пачуццёвага досведу – адчуванне, успрыманне, распазнанне і ўсведамленне – таксама не я. Калі б яны былі я, яны не выклікалі б пакуты, і імі можна было б кіраваць паводле свайго жадання. Хай мае адчуванні, успрыманні, распазнанні і ўсведамленні будуць такія і такія, а не іншыя. Як вы думаеце, манахі? Цялеснасць вечная або мінучая? Мінучая, спадару. А тое, што мінучае, яно пакутлівае ці беспакутнае? Пакутлівае, спадару. А хіба правільна тады аб тым, што мінучае, пакутлівае і зменлівае думаць? Гэта маё, гэта я, гэта маё я? Зусім няправільна, спадару. А як вы думаеце, манахі? Астатнія складнікі пачуццёвага досведу – адчуванне, успрыманне, распазнанне і ўсведамленне – яны вечныя або мінучыя? Мінучыя, спадару. А тое, што мінучае, яно пакутлівае ці беспакутнае? Пакутлівае, спадару. А хіба правільна тады аб тым, што мінучае, пакутлівае і зменлівае думаць? Гэта маё, гэта я, гэта маё я. Зусім няправільна, спадар. Таму, манахі, якія б ні былі целесныя формы, адчуванні, успрыманні, распазнанні і ўсведамленні, мінулыя, будучыя ці сучасныя, уласныя ці чужыя, грубыя ці тонкія, нізкія ці ўзнёслыя, далёкія ці блізкія. На ўсіх іх трэба глядзець з праўдзівай мудрасцю і бачыць іх такімі, якімі яны ёсць у сапраўднасці, а менавіта. Гэта не маё, гэта не я, гэта не маё я. Манахі, калі шляхотны вучань гэта чуе і глядзіць на ўсё з праўдзівай мудрасцю, ён адварочваецца ад цялесных формаў, адчуванняў, успрыманняў, распазнанняў і ўсведамленняў. Калі ён ад іх адварочваецца, ягоная прагнасць прападае. Гэтак ён вызваляецца. А вызваліўшыся, ён усведамляе. Я дасягнуў вызвалення. І разумее. Зноўнараджэнні скончыліся. Святое жыццё спраўдзілася. Што мусіла быць зробленае, тое зробленае. Больш нічога з гэтага мяне ўжо не чакае.
Гэтак сказаў узнёслы. Задаволеныя усе 5 манахаў пагадзіліся з ягонымі словамі. Пасля гэтага тлумачэння іхная мысль была вызваленая ад заганаў праз непрывязанасць.